Я вот передаю инструмент. Всем прывітанне. Я паспрабую зрабіць такі овервью, акрэсліць праблему. Адразу скажу, што я не працую наўпрост з рэклямай. І канкрэтна пытанне манетызацыі, якім чынам вось гэтыя змены, праблемы і магчымасці ўплываюць на рынок рэклямны, я не скажу. Але з чым сутыкнуліся мы, калі я кажу мы, гэта міжнародныя сеткі медыяў, такія як BBC, Голас Амерыкі, Радыё Свабода, гэта з праблемаю замера аўдыторыі. З кожным годам раней мы замяралі аўдыторыю ў прынцыпе праз апытанні Гэлапа, некаторыя супрацоўнічалі з Геміусам, некаторыя бралі за аснову Комскор, некаторыя бралі больш апытанні, некаторыя рабілі дзённікавыя запісы за аснову вызначэння аўдыторыі. Але з кожным годам разыходжанне паміж гэтымі лічбамі было ўсё больш і больш і больш. І пару месяцаў таму назад у Вашынгтоне мы правялі даследаванне, што разыходжанне ў некаторых медыях паміж вынікамі Гэлапа і вынікамі, які дае Adobe, было прыкладна 17 і даже до 25 разоў. Франак, калі ласка, раскажы, што за даследаванне вы рабілі і чаму ў Вашынгтоне ты навогул робіш даследаванні? Добра, значыць, я працую на агенцтва замежнае вяшчання ЗША у аддзеле палітыкі і даследаванняў. Мы аналізуем, якім чынам можна дасягаць, дабівацца і ўплываць на аўдыторыі па ўсім свеце. Канкрэтна наша агенцтва дапамагае Радыё Свабода, якое працуе з еўразіяцкімі краінамі, Голас Амерыкі па ўсім свеце, Радыё Марці і тэлебачанне Марці, гэта кубінскае вяшчанне, блізкаўсходняе вяшчанне, гэта тэлеканал Аль-Хурра і афіліяты, і яшчэ каля 4000 невялікіх выданняў. І таму мы збіраем гэтыя лічбы адразу з сотняў і тысячаў крыніцаў. І праблема стала асабліва востра год таму назад. Мы яе акрэслілі разам з калегамі з BBC, таму што BBC пачалі гэтым займацца раней. Яны выпрацавалі 50-старонкавую стратэгію, якая называецца GAM, Global Audience Measurement, дзе яны вынайшлі падыход, якім чынам можна замерыць сваю аўдыторыю з улікам перасячэння. Умоўна кажучы, колькі кожны дзень, кожны тыдзень, кожны месяц унікальных чалавек, жывых людзей яны пакрываюць. Таму што мы ж не можам проста сумаваць прагляды на ВКонтакце, на нашым вэб-сайце, на Ютубе і сказаць, што у нас 2 мільёны праглядаў заўчора. Ясна, што аўдыторыя значна меншая і ўнікі заміраюцца інакш. Значыць, першае, з чаго ўсё вынікае, што ёсць цяпер дзе мэты даследавання. Адна гэта калі мы замяраем аўдыторыю брэнду і аўдыторыю кантэнту. Напрыклад, у Беларусі паводле апытанняў Гэлапа дагэтуль людзі актыўна слухаюць беларускую службу Голаса Амерыкі, якая ў прынцыпе існавала ўсяго 8 месяцаў у 1954 годзе. Але тое, што сам па сабе брэнд моцны, ён існуе, і тым больш, калі ім даюць закрытае пытанне з варыянтамі, яны называюць Голас Амерыкі, амаль 2% насельніцтва стабільна на працягу 8 гадоў, гэта менавіта адхіленне ў бок брэнду. І ясна, што моцныя брэнды сцягваюць увагу на сябе, слабейшыя брэнды, яны, наадварот, губляюцца ў такіх даследаваннях. Калі ў Беларусі гэта яшчэ не так праблематычна, у іншых краінах, дзе, напрыклад, і Голас Амерыкі, і Радыё Свабода існуе, маюць, напрыклад, дыяметральна супрацьлеглыя вынікі ў апытаннях і ў дыгітальных лічбавых метрыках. Значыць, што мы вымяраем, калі шукаем аўдыторыю? Значыць, мы замяраем грамадскае меркаванне, мы ад яго не адмаўляемся, але мы пачалі яго рабіць трошкі інакш. То бок мы праводзім тыя самыя пытанні, але праводзім іх часцей у фармаце маніторынга, у некаторых краінах у фармаце дзённікаў, дзе ёсць тэлебачанне. Мы карыстаемся гісторыямі і цытаваннямі. Гісторыі — гэта канкрэтна, калі ёсць гэта не тое, што можна лічбава вымераць, але гэта тое, што можа сведчыць пра наш уплыў. Калі, умоўна кажучы, некая гісторыя пра БРСМ умоўна паўплывала на тое, што адхілілі настаўніцу са школы, чаго не адбылося, гэта значыць, што быў поспех, і мы дасягнулі пэўнай крытычнай масы, якая прывяла да зменаў у грамадстве. То бок тут можа быць замер не проста колькасны, а можа быць замер так званы па milestones. Мы дасягнулі milestones, паплывалі на жыццё ў грамадстве, значыць, гэта поспех. Мы выконваем сваю місію. І трэцяе — гэта лічбавыя метрыкі, якімі вы ўсе карыстаецеся. Гэта Google, гэта Adobe Omniture, для сацыяльных сетак гэта іншыя праграмкі. Значыць, у нас ёсць абмежаванні, і гэта тычыцца Беларусі, гэта тычыцца
Малдовы і асабліва тычыцца аўтарытарных краінаў, як Азербайджан, Таджикістан, Туркменістан. Пра палітычнае абмежаванне вы ўсе выдатна ведаеце, што апытанняў у Беларусі сацыялагічных, асабліва што тычыцца СМІ, грамадскага меркавання, няма, які можна 100% давяраць. Тыя, якія ёсць, яны нам даюць абрывачную нейкую карціну, але нават вельмі часта, калі мы возьмем камерцыйныя апытанні і дзяржаўныя апытанні, то ў нас вельмі моцна разыходзяцца дадзеныя, што перавышае, у прынцыпе, усе дапушчальныя нормы ў разыходжаннях. Праўда, такое заўжды адбываецца ў грамадствах моцна палярызаваных. Напрыклад, у Польшчы цяпер таксама. Ці ў Польшчы, ці нават у Злучаных Штатах Амерыкі, ці у Грузіі таксама дадзеныя могуць адрознівацца ў піку кампаніяў нейкіх палітычных, але кампаніяў няма, як цяпер у Беларусі. Гэтыя дадзеныя не павінны моцна адрознівацца. Яны адрозніваюцца стабільна і нават супрацьлеглыя маюць паказчыкі. Значыць, тэхналагічныя адрозненні першыя – гэта праз Google і Adobe мы можам замераць усю аўдыторыю, сказаць, што столькі-то прыйшло з Расіі, столькі з Беларусі. Калі мы робім апытанні, напрыклад, па сэмплу 1000 чалавек плюс у Беларусі, мы можам памераць толькі беларускую аўдыторыю. Плюс, вы самі ведаеце, што ў многіх нашых краінах і ў Беларусі людзі ўсё больш карыстаюцца ўбудаванымі VPN-камі, ананімайзерамі, тыя, якія распазнаюцца праграмкамі як замежныя карыстальнікі. У выпадку з дыгітальнымі метрыкамі мы іх улічваем, мы іх можам заўважыць і пры дапамозе дапушчэнняў сказаць, што это беларуская аўдыторыя, якая карыстаецца польскім VPN. У выпадку з апытаннямі мы гэта сказаць не можам. Вот праграмкі, якімі мы карыстаемся для замеру аўдыторыю. Я зноў кажу, гэта не камерцыйныя мэты. Наша задача гэта адсачыць паводзіны і галоўнае ўплыў нашых СМІ, вось нашых 4000 плюс медыяў і 5 буйных сетак. З таго, што мы новае робім, гэта мы спалучаем, мы вельмі вялікую увагу надаем замеру сеткавага трафіку, і калі мы вывучаем сайтавы трафік, мы адмінусоўваем сеткавы. Таму што гэта першы момант, дзе ты можаш пазбавіцца гэтага непатрэбнага перасячэння. Бо калі мы уключаем... Выбачай, можна тебе так перебіваць? Конечно. А як вы гэта робіце? Як вы выключаеце сеткавы трафік? Умоўна кажучы, мы бярем лічбы, большасць нашых праграм і рэсурсаў пабудаваныя, маюць усталяваны чарт-біт для аператыўнага тактычнага трафіку і маюць Adobe Omniture сістэму. Ясна, што мы яго вызначаем па асобных катэгорыях. Мы маем асобныя дашборды для трафіку прамога рэферальнага і асобныя дашборды для трафіку сеткавага. І, як правіла, нават на Радыё Свабода, дам вам прыклад. Радыё Свабода прамы трафік, які ідзе на сайт, гэта інтэлігенцыя, брэнд-персону акрэслю. 40-50 гадоў, інтэлігенцыя, стейкхолдеры, як правіла, мужчыны, якія праводзяць у сярэднім на сайце 5-6 хвілінаў. Калі мы бярем сеткавы трафік, то гэта людзі, якія праводзяць менш за 1 хвіліну, дзяўчаты 20-30 гадоў. Адпаведна, сеткавы трафік абсалютна ніякім чынам у пляне вот этой продакт-персоны і мэтавай аўдыторыі не супадае з трафікам сайтавым. І што мы ў выніку пачалі рабіць? Мы пачалі рабіць асобны контент для сеткавай аўдыторыі, таму што крыніцы трафіку ўплываюць на нашу палітыку, на нашу контент-палітыку. І у нас ёсць асобныя відэа, асобныя артыкулы, асобныя інтэрактыўчыкі для дзяўчатак з Інстаграма і Фейсбука, а асобныя матэрыялы, гэта сур'ёзная аналітыка, Віталь Цыганкоў, Юрый Дракахруст, якія для той аўдыторыі, якая традыцыйна прывыкла хадзіць на Радыё Свабода, так званыя стейкхолдеры і апініон-мейкеры. Я трошкі паскоруся, таму што, каб не губляць часу. Добра, значыць, я гэта прапушчу слайд, но самае важнае, што як змянілася замярэнне аўдыторыі, што мы ў першую чаргу акрэсліваем патэнцыйную аўдыторыю. Калі ў нас арыентацыя на пэўную краіну ці на пэўнамоўных карыстальнікаў, яна бярэцца за патэнцыйны максімум. Потым мы замяраем аўдыторыю на кожнай платформе і мы ўзважваем гэтай аўдыторыі. Гэтае ўзважванне яно адбываецца шляхам стварэння каэфіцыентаў. Гэтыя каэфіцыенты, напрыклад, умоўны карыстальнік ці падпісант ці ангажаваная асоба ВКонтакце нераўназначная падпісанту на Ютубе. Умоўны карыстальнік і лаяльны чытач у Інстаграме, які пастаянна дзеліцца, не тое самае, што выпадковы праглядальнік ці нейкая бабулька, якая адкаментавала ў аднакласніках. І гэта ўсё ўзважваецца, і мы у Беларусі мы гэтага не робім яшчэ, але робім на вялікіх рынках стварэнне гэтых каэфіцыентаў, яно абнаўляецца кожны квартал. Значыць, метрыкі.
Раней гэта былі колькасныя метрыкі, і наш поспех, мэты, задачы на год, квартал, 3 гады і 5 вызначаліся метрыкамі, якія у першым слупку. Як правіла, гэта падпісчыкі, фэны, лайкі на сацыяльных сетках, гэта колькасць візітаў на сайт. Цяпер гэта спалучэнне колькасных і якасных метрыкаў. І менавіта на гэта мы арыентуем нашых дырэктароў, кіраўнікоў службаў, рэдактараў асобных праграмаў, каб яны сачылі, глядзелі па-новаму. Ёсць адна метрыка, да якой мы прывязаліся вельмі моцна. Гэта метрыка колькасць ангажаванняў на 1000 падпісчыкаў. Таму што ясна, што нельга параўнаць умоўную радыё «Свабода» ў Расіі, у якіх 500 000 і патэнцыйны рынак расійскамоўных больш за 200 мільёнаў, і радыё «Свабода» ў Беларусі, дзе беларускамоўных 2 мільёны на 10-мільённую аўдыторыю. І мы проста дзелім на колькасць падпісчыкаў. І тады можна прасачыць у любой гістарычнай перспектыве за любы адрэзак часу эфектыўнасць працы. А таксама асобныя праграмы, дзе яны, на якую аўдыторыю спрацоўваюць лепш і горш. Я гэта прапушчу. Значыць, якасны падыход. Што нам трэба замяраць? Што нам трэба навучыцца? І гэта было асноўнае пытанне нашай дыскусіі з BBC. Як мы павінны ўвогуле замяраць нашу аўдыторыю? І адна з высноваў, да якой мы прыйшлі, мы павінны распрацаваць алгарытм, механізм ацэнкі з выкарыстаннем новых падыходаў. А новыя падыходы гэта, умоўна кажучы, скласці з тых метрыкаў працэдуру вызначэння ядра, а таксама вызначэння кошту канверсіі. Толькі канверсія гэта не камерцыйная, не умоўная канверсія на пакупніка прадукту, а канверсія на лаяльнага чытача-падпісанта, паколькі ў нас няма мэты камерцыялізавацца. То бок мы маем умоўны 1 000 000 праглядаў паста ці відэа БРСМ у інтэрнэце. Мы глядзім, колькі з гэтага 1 000 000 у нас было ангажаванняў на ўсіх сетках, прыбіраем перасечаную аўдыторыю і глядзім, колькі з гэтых людзей потым вярнулася на сайт «Радыё Свабода», на YouTube, на ВКонтакце, на Facebook. І вось гэты каэфіцыент ад першага этапа прагляды ахоп да ангажаванню і з ангажаванню да лаяльнай аўдыторыі і з'яўляецца новым падыходам да замеру і вызначэння эфектыўнасці працы. Выбачай, вы так робіце на кожны артыкул ці ў сярэднім? Не, гэта робіцца на ўсю службу, на пэўны прамежак часу. Мы гэта робім звычайна на месяц. Мы проста бярэм 3 умоўна класычныя паказчыкі, ахоп, ангажаванне і лаяльныя наведнікі. Калі браць на сайце, то ў нас лаяльныя мы бярэм схему чартбіта. Гэта тыя, хто 8 разоў за 2 тыдні наведалі сайт. Это чартбітаўская метрыка, ён лічыцца лаяльным. І, умоўна кажучы, колькі трэба, каб наш контент на сайце было выпадковых page-views-аў, каб пераўтварыць іх вось у гэтых лаяльных 8 разоў на 2 тыдні наведнікаў, гэта і ёсць нашая мэта, гэта і ёсць замер нашай эфектыўнасці. І мы можам параўнацца, мы можам тады гэта самае зрабіць на асобную рубрыку, на асобны сайт, на цэлую краіну ці на групу сайтаў. Ва ўкраіне, напрыклад, мы замяраем паасобку Донбас, Крым, рэаліі і украінская свабода, а таксама замяраем агулам. І можна бачыць, напрыклад, якая служба ўцягне ўперад, якая служба ўцягне ўніз, якая расце, якая падае. Всё. Вось это мой апошні слайд. Это вось новае, мы яшчэ да гэтага не дайшлі практычна, але гэта індекс. Гэта умоўны індекс нашай эфектыўнасці. Ён спалучае ўсе гэтыя фактары, пра якія я казаў. Першае – ахоп, ангажаванне і імпакт, уплыў. І мы дзелім на патэнцыйную аўдыторыю. Але пры гэтым, каб вызначыць індекс, мы даем кожнаму фактару, кожнай метрыцы сваю вагу. Калі умоўна 100% гэта ідэальны перформанс, ідэальная эфектыўнасць службы, то мы, напрыклад, page-views маюць толькі 15%. І калі ад патэнцыйнай аўдыторыі альбо сярэднегадавой аўдыторыі у нас прырост, значыцца, вось гэтыя 15% будуць па максімуму. Напрыклад, умоўныя перадрукі ці рэпрынты, яны складаюць 20% ад агульнага скора, ад агульнага індексу, то іхняя доля будзе большая ці меншая. То бок проста мы вызначаем, галоўнае гэта раздаць вагу кожнай метрыцы. Не верыць слепа адной метрыцы. Я вам потым пакажу, чаму на беларускіх прыкладах. Дзякуй.